Краязнаўчы музей імя Еўдакіма Раманава ў Магілёве сёлета адзначыць свой 150-гадовы юбілей. З гэтай нагоды ўстанова рыхтуе і праводзіць шмат цікавых сустрэч для сваіх наведвальнікаў. Так, з нагоды святкавання юбілею Магілёўскага абласнога краязнаўчага музея імя Раманава тут заладзілі першую гістарычную гасцёўню. Дарэчы, з рознай тэматыкай іх плануецца праводзіць штомесяц. У музеі таксама падзяліліся, што да афіцыяльнага юбілею, які адбудзецца ў лістападзе, запланавана шмат цікавых падзей, каб пастаянна павялічваць інтарэс магілёўчан і нашых гасцей да музею і да гісторыі. В нашем музее мне нравятся выставки, которые проходят на третьем этаже, они разнообразные, и их очень интересно смотреть. Это был музей шоколадных фигур, и вот сейчас ходили на выставку «Робоарт», тоже интересно. Художники рисовали очень давно, но выглядят они как современные картины. Хотелось узнать про наш город больше, и как бы мы действительно ходили сюда очень много раз, как бы и с классными руководителями, и сами по своей инициативе, и как бы очень интересно, на самом деле, узнать про свой город больше, как-то это вообще очень важно для каждого человека. Дарэчы, фонды Магілёўскага абласнога краязнаўчага музея імя Раманава налічваюць больш за 136 тысяч экспанатаў. Гэта і археалагічныя раскопкі, калекцыі манет, скарбы вялікага княства літоўскага і рэчы паспалітай, крыжы, абразы, жывапісы, прадметы быту 19-20 стагоддзяў, а таксама этнаграфічныя калекцыі, ваенныя рэліквіі і вялізны дакументальны фонд. Усе яны сабраны ў пасляваенны час. Алена Мілішанкова, Александр Артемьеў, навіны рэгіёна.